Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як вам і абяцалі, з намі на сувязі беларускі рэжысёр Андрэй Гнёт. Прывітанне, Андрэй. А таксама наши выдатныя беларускія юрысткі, прэзідэнтка Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека Марыя Колесава-Гудзіліна. Марыя, прывітанне. Прывітанне. І юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Прывітанне, Ганна. Вітаю. Нездарма мы сабраліся менавіта сёння, как бы две нагоды, і абедзве не вельмі такія, скажем так, прыемныя. Першае, гэта што 27 жніўня у Андрэя Гнёта будзе апеляцыйны суд, а вось буквально учора ці заўчора Андрэй атрымаў адказ ад Еўрапейскага суда па правах чалавека са Страсбурга, і адказ гэты таксама не вельмі добры. Андрэй, можна больш падрабязна, што за адказ, што там было і якія былі чаканні ўсё ж такі? Ну, глядзіце, давайте я з чалавечага пункту погляда пра гэта распавяду, бо з юрыдычнага пункту погляда ёсць каму пра гэта распавядаць. Канешне, я чакаў, што Еўрапейскі суд па правах чалавека ён расплюшчыць вочы, бо двойчы Еўрапейскі суд па правах чалавека казаў, што гэты запыт заўгодны, што мы яго зарана падаем. Але справа ў тым, што яны кажуць, давайте вы вось прайграеце ўсе суды ў Сербіі, а потым мы падключымся. Але яны не ўлічваюць тую працэдуру экстрадыцыі, якая адбываецца ў Сербіі, і яна выглядае супердрэнна. Таму што калі я прайграю ўсе суды, а гэта будзе апошні суд, апеляцыйны суд, і ўжо пасля яго у мяне няма ніякіх крокаў да самаабароны, абсалютна ніякіх. Калі гэты суд вырашае, што мяне трэба экстрадыраваць, то міністрка юстыцыі Майя Паповіч, такая моя інстаграм-сяброўка, яна часто праглядае мой інстаграм, але бачу, што сэнсу ў гэтым няма. Дык вось гэтая міністрка, яна падпісвае маю экстрадыцыю вельмі хутка, за некалькі гадзінаў. І пасля гэтага таксама вельмі хутка за некалькі гадзінаў мяне хапае паліцыя і вязе ў аэрапорт. І чакаць я магу у аэрапорце свайго рэйса праз не ведаю якімі казлінымі сцежкамі яны мяне намагаюцца весці ў Мінск, але неяк намагаюцца. Дык вось ужо ў той момант зрабіць будзе нічога немагчыма. І ў той момант ЕСПЧ, ён можа пець, танцаваць, вешчаць. Я не ведаю нават, што ён можа, але гэта не мае аніякага сэнсу і аніякага ўплыву на Сербію. Бо Сербія кажа, выбачайце, ёсць законнае рашэнне. Мы ўжо ўсё, што маглі, мы зрабілі, што нам гэта ЕСПЧ. Але вось трэці раз мы зрабілі трэці захад у ЕСПЧ, каб яны нас пачулі, каб яны нешта зрабілі. Нічога не зрабілі і не пачулі. Таму вось я думаю, што Аня і Маша яны больш падрабязна пра гэта распавядуць, што менавіта мы казалі і чаму яны нас не пачулі. Безумоўна, яны адкажуць. Дзякуй, Андрэй. Але я зараз таксама хочу, можа быць, каб наши гледачы больш зразумелі кантэкст. Да Марыя, да вас, як ж таки да как бы чалавека, які узначальвае асацыяцыю менавіта адвакатаў, якія працуюць у галіне правоў чалавека. І вось ситуация с... Так, мы чуем себе. Андрей там нешта уключыў гук. Ужо выключыў. Глядзіце, не это самое, не рабіце таких рухаў. Так, датычна такога адказу і такой пазіцыі Еўрапейскага суда па правах чалавека. Усё ж такі, наколькі у адпаведнасці з літарай закона яны дзейнічаюць, я маю на увазе, даюць такі адказ. Сапраўды, наколькі вось я чытаў, вот, ну как бы ёсць такая практыка, что спачатку усе там інстанцыі у сябе ў краіне, потым вот туды вот. Ну вот як яно працуе? Марыя, раскажыце, кай ласка, ці ўсё ж таки адпавядае іх адказ? Глядзіце, мы кажам пра неадкладныя гэтыя меры, якія мае права прымаць рашэнне ЕСПЧ. У дадзеным выпадку ёсць, да, практыка, але няма ніякага
закона альбо правіла, які бы тут было парушана. То есть ты можаш звяртацца з гэтым запытам у любы момант, нягледзячы на тое, калі бы адбываецца твой суд. Мы напісалі першы запыт, быў напісаны не намі, а іншым юрыстам, калі Андрэй быў у турме, атрымаў адказ, што зарана. Потым мы звярнуліся, калі атрымалі рашэнне аб тым, што будзе экстрадыцыя, і мы запыт гэты напісалі, таму што практыка зараз яна неаднародная ў ЕСПЧ, таму што ёсць розныя выпадкі, калі ўсё ж такі разглядалі і без апеляцыі гэтыя заявы. І трэці раз наш захад был, калі мы даведаліся, па-першае, аб тым, што Андрэй выключаны са спіса Інтэрпола з Red Notes, і па-другое, мы даведаліся аб даце апеляцыі. То есть у нас ёсць новыя факты, па якім мы звяртаемся ў ЕСПЧ. Чаму так робіцца? Ну, трэба ведаць, што ЕСПЧ гэта такі суд, які існуе ў межах Рады Еўропы, у якую таксама ўходзіць Сербія. І сербскія суддзі, прадстаўнікі Сербіі таксама ёсць у ЕСПЧ. Я магу толькі здагадвацца, чаму так адбылося, таму што адказ ён вельмі кароткі. Яны пішуць аб тым, што зарана, але мы там паведамім. Ctrl-copy, Ctrl-C, Ctrl-V, так. Яны зрабілі з ранейшых, але яны напісалі аб тым, што яны паведамяць Сербію і не трэба так рабіць. Але практыка, яна так, ну, как бы адбываецца так, што усе тыя прыклады, якія ёсць у Сербіі, яны былі дрэнныя. Былі аб гэтым шмат хто казаў пра прыклад турэцкага грамадзяніна, які атрымаў гэтыя неадкладныя меры, калі самалёт уже быў у Стамбуле. То бишь, у дадзеным выпадку я не ведаю, чаму. У мяне такое ўражанне, што перш за ўсё глядзяць на практыку, але не на чалавека. А у нас больш такая незвычайная сітуацыя. І глядзіце, у Беларусі насамрэч беларускае пытанне, беларускія рэпрэсіі, гэтак далей, упершыню па шчырасці будуць разглядацца у ЕСПЧ, таму што, ну, даже гэтыя неадкладныя меры, гэта, ну, как бы неабходна на гэта неяк рэагаваць. І майце на ўвазе, што Беларусь как бы не ў Радзе Еўропы, і мы ЕСПЧ, вось у нас ёсць магчымасць, мы звяртаемся, усе кажуць, ну да, у вас там занадта доўгія працэдуры у ААН і іншых, вось, калі ласка, ЕСПЧ таксама задоўга, але яны больш працавалі. Ну, слухайце, колькі гадоў яно працавала, і даже Навальны атрымліваў кампенсацыю, якую яму дзяржава сплаціла. Насамрэч. Вось гэтыя прыклады, яны аб тым, што павінна працаваць, павінен быць перш за ўсё чалавек, але не заўжды, не заўжды так. Выбор чалавек, а справа знойдзецца. Мы ведаем, хто это кажа. Толькі дадаць, што так, што у выпадку ЕСПЧ трэба браць пад увагу, што ўсё ж такі кожная краіна мае сваё заканадаўства, якое тычыцца экстрадыцыі, так? І ЕСПЧ, канешне, як кажа Марыя, тут пагаджаюся ў 100%, кажа пра такую нейкую практыку абгрунтаваную ЕСПЧ, толькі ж гэтая практыка тычыцца розных краінаў. Калі б мы казалі пра больш, кажучы, краіны з вышэйшым ступеней дэмакратыі у судовай сістэме, так, напрыклад, не ведаю, скандынаўскія, напрыклад, краіны, так, то, канешне, магчыма, мы маглі б чакаць на рашэнне суду ў другой інстанцыі, таму што спадзявацца, што там будуць нейкія хуткія рашэнні прынятыя, як экстрадуюць чалавека вельмі хутка, яно мінімальнае. Але ў выпадку Сербіі тут трэба взяць пад увагу, што ЕСПЧ бере свой стандартовы сцэнарыя працы, але ўсё ж такі, на маю думку, не бярэ пад увагу вось індывідуальныя абставіны сербскія, так? Гэтых кейсаў таксама не было аж так шмат, так? Ўсё ж такі мы ведаем пра такія 3 асноўныя кейсы, і кожны з іх быў негатыўны, таму як бы тут, на маю думку, не хапае ЕСПЧ адвагі і выйсці з такой зоны камфорту,
да якой ён прызвычаўся ў выпадку краінаў, дзе ўсё ж таки гэтае рашэнне другой інстанцыі не з'яўляецца таким рызыкоўным, тому што ёсць шанец яшчэ заявіць на гэтыя срочныя меры. Ну і канешне там суд попрасіў прадстаўніка Сербіі, каб усё ж таки далі магчымасць, гэта трэба падкрэсліць, даволі гэта было, ну, калі можна так сказать, забаўна, так, каб усё ж таки далі такую магчымасць скласці гэтую скаргу, тому что але яшчэ практыкі такой не было, Сербія яшчэ гэтага не выконвала, таму як бы гэта, канешне, вызывае такую усмешку, канешне, за гэта больш усмешка праз слёзы, так, але тым не менш, так, вось у нас мы стараемся ламаць сістэму, а гнёт ён гне сістэму, таму як бы тут як бы мы ідзем па ўсіх шляхах, якія толькі могуць быць, больш забяспечваць жыццё і здароўе, канешне, Андрэя. Я хочу дополнить, Зміцер, я хочу дополнить вельмі важны факт. Я размаўляў з экстрадыцыйным адвакатам, самым лепшым у Сербіі, Нікола Кавачевич, ён працуе за мною. Я ў яго запытаўся, скажы мне, вось, дружа, толькі трэба мне ведаць статыстыку. Колькі разоў ЕСПЧ станавілася на бок ахвяры экстрадавання і казала, каб Сербія не экстрадавала чалавека, а Сербія забівала болт на гэта. Ён мне сказаў, вось я ведаю пра 3 такія прыклады, калі ЕСПЧ сказала нельга экстрадаваць, а Сербія взяла экстрадавала. Я сказал, добра, 3. А колькі разоў Сербія вось гэтую прапановую, вось гэтую забарону на экстрадыцыю з боку ЕСПЧ выканала? Ён мне сказал, 0. То бок мы ў гэтай гульне гуляем зараз са статыстыкай 3-0. Вось менавіта я на гэта таксама хацеў звярнуць увагу і хацеў вот задаць пытанне Ганне. Яна, правда, трошку апярэдзіла мяне, но як заўсёды на аперажэнне працуе добры юрыст. Ганна, ўсё ж таки у гэтай сітуацыі, калі скажем, ну непрыемная для ось нашага боку, для Андрэя зараз 27-го суд выносіць рашэнне. ЕСПЧ чакае, пакуль там будуць незаўчасна дададзеныя ўсе гэтыя звароты. Ці ёсць магчымасць, юрыдычная магчымасць ўсё ж таки гэтай экстрадыцыі такой вось тэрміновай? Толькі пасудзілі, прынялі рашэнне і адразу самалёты вэк. Вот неяк гэта спыніць, гэтаму супрадзейнічаць. Вот як юрыстка, ты можаш сказаць? Могу сказать так, что я больше хотела на гэтае пытанне не як юрыстка, хіба што адказваць, а як чалавек. Тым не менш, дадам толькі, што там ёсць такі міні-этап яшчэ над рашэннем суду другой інстанцыі, гэта рашэнне міністркі юстыцыі. Яна прымае фіналовае рашэнне, яна можа не пагадзіцца з рашэннем суда, яна можа пагадзіцца з рашэннем суда. Гэта руская рулетка. Шчыра кажучы, канешне, палітычна... О, прыбачце, так, сербская. Але датычна Сербіі, выбачайце, гэта менавіта руская. Менавіта, мае свой канект. Так, дзякуй. І таму, як бы, тут, але, ведаеце, з палітычнага пункту гледжання, калі б міністрка не пагадзілася б з судом, гэта я б абстаўляла, як у тэорыі вероятности, так ўсё ж таки як меньше шанец, ніж больше шанец, так, потому что ўсё ж таки гэта судовая сістэма, незалежная і так далей, не пагадзіцца з рашэннем суду было б даволі, это было б прынамсі такое даволі адважнае рашэнне міністркі. Таму як бы больш верагодна, што міністрка пагадзіцца з рашэннем суду. Што вырашыць сербскі суд? Вельмі складана сказаць. Я лічу, што тут ніякія тэорыі вероятнасці не могуць спрацаваць, таму што мы маем выпадак надзвычайны, але то, што мы павінны казаць, што рызыка экстрадыцыі ёсць. Ці можна мець веру ў тое, што міністрка прыме іншае рашэнне, ніж суд, яно меншае, ніж большае у маёй ацэнцы. І тут яшчэ ёсць вось такі момант, што таксама пра тое, што нам Нікола, вось сербскі спецыяліст, юрыст менавіта па пытаннях экстрадыцыі, мы з ім таксама кансультаваліся на МРАЮ, ён кажа пра тое, што тут яшчэ Сербія робіць такі лайфхак, калі можна казаць так, што зусім іншая пошта ідзе, што зразумела, рашэнне судовае да міністркі і рашэнне, якое ідзе да Андрэя, так? І
што Андрэй насамрэч можа даведацца ўжо абодвух рашэннях суду і міністркі ў адным часе, так што гэта можа быць не так, што ён даведаўся аб рашэнні суду, яшчэ чакае на рашэнне міністркі. Гэта можа быць так, што умоўна кажучы, яму ўручаць гэта ў рукі ў дзвярых, Так было. менавіта і трэба выходзіць уже з гэтых дзвярэй, так? Вось гэта самы такі страшны сцэнар, да якога мы не хочам, канешне ж, дапусціць, але ўсё ж такі практыку мы мусілі таксама вывучыць, якая ёсць вось спецыфіка ў Сербіі. Таму юрыдычна, калі ЕСПЧ не паспее гэта, я вам скажу як юрыст, нічога з гэтым зрабіць нельзя, бо няма ніякай працэдуры рэстытуцыі, як вярнуць чалавека юрыдычна з самалёту, які знаходзіцца панад зямлёй. Калі нават ЕСПЧ вынесе гэтыя interim measures, так званыя срочныя меры, у нас таксама няма гарантыі, што Сербія да гэтага прыслухоўвацца будзе, бо у нас ёсць выпадкі краінаў еўрапейскіх, таксама з Рады Еўропы, гэта не абавязкова еўразвяз, калі краіны не выконваюць гэтых рашэнняў, так, гэта можа спаткацца з нейкімі у будучыні кансеквенцыямі для гэтай краіны, але ўсё ж такі мы кажам пра палітыку таксама, якая тут у выпадку Андрэя мае значэнне, таму мне здаецца, што тут можа нават не юрыдычныя крокі, а, напрыклад, не ведаю, можа нейкі актывіст, прыкладна, як уже прапанавала Марыя у нашай размове, хто ведае, можа там аэропорт перекроет. Менавіта, там, напрыклад, штосьці здарыцца ў аэрапорце. Я больш веру, шчыра кажучы, я як юрыст больш веру ў такія блокады рашэнняў, ніж тое, што можна штосьці зрабіць у выпадку як бы ўжо фіналовага канчатковага рашэння міністркі. Слухай, насамрэч яшчэ трэба сказаць, што мы будзем, конечно, чакаць. Вы ведаеце, што мы з Ганнай не можам паехаць у Сербію, тому што калі мы туды паедзем, то мы спачатку будзем сидзець у турме, а потым разам з гнётам у хаце ў гэтай. Я вам распавяду, як там выжыць, не хвалюйцеся. 7 месяцаў... Насамрэч цікавы выпадак, я мушу таксама дадаць тут зміцер, што цікава, што найчасцей ўсё ж такі працуеш са сваім кліентам неяк так побач, так? А мы з Андрэем уже столькі працуем і неяк так на адлегласці, што нам не перашкаджае, канешне, праца, але гэта, конечно, спецыфічная сітуацыя, бо вельмі хацелася б паехаць, вельмі хацелася быць на гэтым паседжанні, але просто я разумею, што нас уже тады... Хто нас тады будзе абараняць? Не ведаю, но трэба сказаць, што у нас ёсць таксама наш калега Дмітрий Гурін, які з намі таксама працуе па ЕСПЧ. Мы дзякуем яму за тое, што ён удзельнічае ў гэтым, ён будзе чакаць і чакаць, каб зрабіць цэнт, пакуль будзе ісці там, калі мы атрымаем нешта, калі будзе ісці паседжанне і гэтак далей, каб яшчэ раз ісці да ЕСПЧ, але, як ёсць, і зараз, вось, я лічу, што ў нас зараз такія абставіны, ведаеце, Зміцер, што мы з вами паразмаўляем, і можа так адбыцца, і гэта правда так і ёсць, што наступным разам у эфір выйдзем мы з Ганнай і будзем распавядаць пра Андрэя, якога павезлі ў Менск. Мне б так вельмі не хацелася б. Дарэчы, вось тут задаюць пытанне у чаце. Я спачатку так, как бы здзівіўся гэтаму пытанню, а потым сапраўды прыгадаў сітуацыю, у якой зараз санкцыйную, якой знаходіцца Беларусь, і так падумалася. Пытаюцца, а якім шляхам будуць вывозіць Андрэя Гнёта? Лагістычна. І как бы думаю, пасадзіць у самалёты, павязуць, а потым думаю, не лётаюць же самалёты з Еўропы ў Мінск. Зміцер, давайте я вам распавяду, як лётаюць самалёты. Air Serbia лётае наўпрост у Москву. Вось, Белград, Москва. А потым з Москвы, вы ведаеце, можна і Белавіі, а можна просто пасадзіць мяне ў нейкую там, у нейкі бусік сіненькі, і вось мяне прывязуць у Менск. Вельмі, вельмі лёгка. Андрей, троху можа быць такое палітычнае пытанне, але вы самі тут некалькі разоў так как бы сумна пажартавалі наконт все-таки не сербскай, а рускай рулеткі у сербскім суде. Вось Ганна сказала пра, можа быть, такі сілавы супраціў выкананню рашэння у якасці перакрыцця аэрапорта. Палітычны складнік. Наколькі вось ён сапраўды ў Сербіі прысутны ў вашай справе? Што вы адчуваеце? Ці ёсць якія-небудзь размовы, там намекнули, что ты стаў ахвярай, скажем так, вось гульняў Сербіі там с Москвой ці з Мінскам, там ці яшчэ што-небудзь, і мясцовыя актывісты нейкім чынам праяўляюць сваю пазіцыю ў дачыненні да вашай справы? Да, гэта вельмі цікавае пытанне. Я зараз
намагаюся на яго адказаць як мага бяспечней для мяне самога, бо я, канешне, шмат чаго ведаю і пакуль што я не магу пра гэта распавядаць, вы разумееце чаму. Бо зараз такая унікальная магчымасць, вы размаўляеце з дзеючым дзеючым палітвязнем, які не вязень, а які зараз вязень. Вы ні з кім з палітвязняў зараз не можете паразмаўляць, які сядзіць за кратамі. А я сяджу за кратамі, але вось гэтыя мае домашнія краты, але гэта такія ж краты. Так вось я адзін з кім вы можете вось так наўпрост паразмаўляць, я, канешне, магу нагаварыць шмат чаго непатрэбнага. Але, канешне, палітычны складнік вельмі вялікі, таму што Сербія гуляе вельмі цікавую гульню. Значыць, на паверхні гэта наратыў Сербія і Расія браты назаўжды. Але гэта наратыў прапаганды, выключна прапаганды. Потому што пад сталом ідзе абсалютна іншая гульня. Сербія таргуе узбраеннямі і пастаўляе іх на Украіну. Сербія не мае аніякіх інвестыцыяў з Расіі, але мае вялізныя інвестыцыі з Еўразвяза і з Амерыкі. Але вось для прапаганды Еўразвяз і Амерыка гэта ворагі, якія бамбілі, як яны кажуць, нас у 99-м, а Расія нібыта сябры. Але гэта наратыў прапаганды, які дазволіў Вучычу, выбачайце, што я гэта зараз кажу, дзяўчаты, калі я кажу нешта непатрэбнае, дык вы нешта там падмігніце мне. Паказвайце. Гэта наратыў прапаганды, які дазволіў Вучычу выйграць апошнія выбары. Ведаеце, што я зараз раблю? Я зараз ламаю наратыў прапаганды. І, канешне, я не хацеў бы яго ламаць, таму што наратыў прапаганды такі: мы і рускі мір разам назаўжды, а Беларусь, яны наогул не разумеюць, што гэта нейкая там самастойная краіна. Ведаеце, я за кратамі ў турме, я спрачаўся з паліцэйскімі, мне былі такія акцыі пратэсту, калі паліцэйскі мне казаў «рус», я казаў «не, беларус». Ён казаў «нема вэзы», нема розніцы. Я казаў «не, ёсць розніца. Калі я рус, ты албанец». А для іх гэта вельмі-вельмі крыўдна. Гэта як быццам бы я сказаў яму «fuck you». І вось калі я казаў, што калі я рус, дык ты албанец, я казаў «добра, я рус, ты албанец». Командыр, то є албанец, я казаў. І яны казалі «не-не-не, я не албанец, я серб». Я казаў «тады, калі ты серб, дык я беларус». Так вось яны наогул не разумеюць, што Беларусь гэта не Расія. Так Сербія гуляе такую гульню. Значыць, мы з Расіяй, мы рускі мір, і гэта яны скармліваюць сваім сербскім людзям, якія галасуюць. Вот прыкладна як у нас, такія бабулькі, дзядулькі, людзі, якія жывуць недзе там у гарах, яны вось галасуюць за гэта, таму што яны кажуць, ну, гэта ж рускі мір, яны ж нас абаранялі, калі нас гэтыя натаўцы бамбілі. Але, канешне, ніхто нікаго не абараняў. Але вось гэты наратыў прапаганды на паверхні. Але гэты наратыў прапаганды на паверхні дазволіў Вучычу атрымаць там 50 з нейкім там хвосцікам адсоткаў. Так што я раблю? Я ламаю гэты наратыў прапаганды, таму што зараз я змагаюся з вось гэтым рускім светам. А насамрэч, яны працуюць з Еўропай, яны атрымліваюць інвестыцыю з Еўропы. У 2012 годзе Сербія падала заяўку на ўступленне ў Еўразвяз. І зараз Сербія афіцыйна мае на сваёй тэрыторыі і утрымлівае, гэта сербскія рукі утрымліваюць, палізняволенага. Ці можа краіна з палізняволеным уступіць у Еўразвяз? Ну, пытанне такое, вельмі-вельмі сур'ёзнае да Сербіі. Таму сітуацыя складаная, ведаеце, з аднаго боку я змагаюся за сваё жыццё, а з другога боку я змагаюся з яшчэ адной краінай, з яшчэ адной прапагандай. То бок, калі звычайныя палітвязні і палітуцікачы змагаюцца з беларускай дыктатурай, дык я зараз змагаюся з беларускай дыктатурай і з рускім светам. Вось што я магу сказаць. Яшчэ было пытанне, прабачце, Зміцер, Да. про тое, хто дапамагае табе ў Сербіі. Хто дапамагае мне ў Сербіі, да. Хто дапамагае мне ў Сербіі? Вось вельмі дзівоснае пытанне, я нават не хацеў бы на яго адказваць, але я адкажу. РДО мне дапамагае ў Сербіі. Ведаеце, што такое РДО? Русское демократическое общество. Вось гэтае РДО і гэтыя валанцёры, якіх Сербія разграміла, бо яны пратэставалі супраць вайны, яны знайшлі мяне ў першыя ж дні,
самі знайшлі мяне, я нават не ведаю, хто гэта, там маладыя дзяўчаты, і кажуць: Андрэй, што вам патрэбна? Ну, я хацеў сказаць, канешне, што мне нічога не патрэбна, але ж патрэбна. І яны вельмі добрыя дзяўчаты, ну што я іх крыўдзіць буду? Я кажу: слухайце, ну патрэбна так, мне патрэбны лекі, мне патрэбна аплочваць гэтую кватэру, бо за свае уласныя краты, вось гэта мае ўласныя краты, я павінен плаціць сам. І гэтыя дзяўчаты назбіралі за 1 месяц амаль што 3000 еўра, каб я заплаціў за гэтую кватэру. І зараз яны збіраюць грошы. Я вам могу паказаць нават гэтыя грошы, але мне трэба будзе падняцца. Яны збіраюць мне грошы, каб я мог есці. І зараз яны мяне кормяць. І гэта праўда. Выбачаеце, але мяне кормяць не беларусы зараз. Зараз мы з беларусамі вось намагаемся рабіць гэты збор. Вялікі дзякуй усім тым, хто ахвяруе. Ведаеце, я потым скажу, як, хто, колькі ахвяраваў, але зараз толькі салідарнасць беларусаў будзе дапамагаць мне ў юрыдычных абставінах, бо трэба за гэта плаціць. Але вось за кватэру, за маю ежу плацяць рускія. Я, дарэчы, акурат вот скарыстаючся гэтым момантам, хацеў бы, ёсць у нас тут спасылачка на збор на карысць Андрэя, дакладней на тое, каб ён мог аплочваць юрыдычныя паслугі мясцовых сербскіх адвакатаў. Таму, калі ласка, у каго ёсць такая магчымасць, далучайцеся, і хто колькі зможа, я думаю, што ў любым выпадку вашая дапамога і такая праява салідарнасці будзе на карысць агульнай справы і карысць канкрэтна чалавечага лёса Андрэя Гнёта. Дзяўчаты, я хацеў бы вот да вас яшчэ, каб вы праанансавалі таксама падзею, якая плануецца, дзеянне дакладна, якая плануецца у Варшаве 25-го напярэдадні суда, які будзе ў Белградзе, але вось зараз. І Марыя, тады адразу у працяг гэтага пытання да вас, як вы думаеце, такія дзеянні змогуць паўплываць на пазіцыю ЕСПЧ, можа быць, іншых нейкіх еўрапейскіх структур? Калі ласка. Слухайте, зараз Ганна скажа, я просто, важно такую рэч сказаць, што калі вырашылі, што трэба будзе ладзіць мерапрыемствы, гэта таксама рабілі тыя, хто дапамагаюць Андрэю, і гэта не беларускія организации. Ось не хотел я об этом казаць, ну добра. Ласка, я павінен это сказаць. Трэба казаць праўду, таму што гэта рабілі перш за ўсё, і гэта вельмі брыдка, таму што рускія і украінцы гэта рабілі. Рускія і украінцы гэта рабілі. І украінцы, а не беларусы. І потым мы два юрыста, якія ўвогуле павінны проста сваімі паперкамі займацца, вырашылі, што ніхто не хоча гэта рабіць з беларусаў, ну хто гэта зробіць, калі не мы. І вось што адбываецца зараз. Калі ласка, Ганна. Карацей, так, мы, конечно, прызвычайна займацца не толькі юрыдычнай справай, буду казаць шчыра. Тым не менш, хочу пазначыць, што так, дзякуй, канешне, за падтрымку асобаў з рускага і украінскага сасайці, якія дапамагаюць Андрэю. І мы прыйшлі да высновы, што добра было б зладзіць не толькі акцыю Варшавы, па ўсім свеце. Я хочу гэта падзначыць, асабліва ў Еўропе, там, дзе можна гэтую увагу, гэты фокус менавіта злавіць. Таму я, канешне, мне будзе вельмі прыемна анансаваць тое, што пад сербскай амбасадай па адрасе Алея Руж 5, гэта амаль што ў цэнтры Варшавы, гэта Махотов, такі верхні, адбудзецца 25 жніўня, у нядзелю, а 14 гадзіне. Будзе акцыя пратэсту супраць экстрадыцыі Андрэя Гнёта ў Беларусь. Гэта адзін з нашых апошніх шанцоў, каб менавіта змагацца за жыццё і за здароўе Андрэя. Я ведаю, што для Андрэя гэта вельмі важна. Гэта две рэчы, якія мы можам рабіць як супольнасць беларуская за мяжою, так? Гэта перш за ўсё прыкоўваць увагу да сітуацыі Андрэя, і вось гэта ёсць менавіта інструмент для того, каб прыкаваць гэту увагу. Другі, гэта дапамагаць фінансава.
Кожная копейка, кожны цент, нават 1 еўра ён таксама мае значэнне. Таму вось Варшава гэта будзе амбасада Сербіі, але таксама у нас уже ёсць, мы толькі стварылі менавіта івент у Фейсбуку, будзем там таксама пазначаць мерапрыемствы ў розных гарадах. Таксама Андрэй на сваёй старонцы іх анансуе, таму можна таксама далучыцца да іншых акцый у Лісабоне, напрыклад, так, больш адлеглай лакацыі. Таксама ў Вільні будзе акцыя. Таму, калі ласка, далучайцеся. Гэта вельмі важна. Мне я хочу пазначыць, што тое, што ў мяне, напрыклад, персанальна баліць, я разумею, што ёсць вельмі шмат грамадскіх важных пытанняў, якія цяпер абмяркоўваюцца ў пабліку. Але я хочу падзначыць, што цяпер мы змагаемся за жыццё канкрэтнага чалавека. І, магчыма, вось на гэты час варта падзяліць свой фокус не толькі на нейкія палітычныя спрэчкі, але таксама за змаганне за канкрэтнага чалавека. І я заклікаю ўсіх тых, хто абмяркоўвае таксама публічнае іншае пытанне, каб таксама парушыць тэму і прыкаваць увагу беларускай супольнасці да пытання Андрэя Гнёта. Мне, насамрэч, не хапае, скажу шчыра, грамадскай думкі, грамадскай увагі. Мне крыху, скажу шчыра, прыкра, што я, як юрыстка, мушу сама часта звяртацца да журналістаў, да медыа, каб звярнуць іх увагу. Дзякуй, Зміцер, вы самі адгукнуліся, тут мушу пазначыць дзякуй Еўрарадыо, мне вельмі прыемна, але тым не менш мне вось гэтага не хапае. Шчыра кажучы, хацела вось таксама гэтым падзяліцца сваім такім персанальным болем. Слушайте, Зміцер, выбачайце, вось я зараз свае хочу ставіць 5 динараў. Значыць, наконт дапамогі. Вось рэальную дапамогу робяць шмат беларусаў. Вось гэта звычайныя людзі, якіх я нават не ведаю. Я вось тут сяджу, у мяне тут шмат паперак, вось я знайшоў, вось нават вось такія лісты мне дасылалі за краты. Я вось закрыў, бо нельга паказваць, хто дасылаў. Я не ведаю нават, хто гэта. Ведаеце, шмат людзей, якія дапамагаюць беларусаў, я не ведаю нават, хто гэта. Але вось тыя, каго я ведаю, займаюцца палітычнымі спрэчкамі. Так, мне шмат дапамагае і дапамагаў Пал Павлович Латушка персанальна. Мне шмат дапамагаў Белпол, таму што ён рабіў вельмі важныя паперкі, якія мы выкарыстоўвалі ў судзе. Хто яшчэ іх зробіць? Мне шмат дапамагала Святлана Ціхановская уласна, персанальна. Але вось яны не толькі яны ў нас ёсць. У нас ёсць каардынацыйная рада, якая займаецца спрэчкамі. І я скажу, каб усе пачулі. Паслухайце, калі я сяджу тут за кратамі, калі я чакаю экстрадыцыю ў Беларусь, а вы там пачынаеце свае срачы, я нават не ведаю, што аб гэтым казаць. Я тады хачу вам сказаць, хлопцы, дзяўчаты, разыходзьцеся. Бо беларусы змагаюцца за беларусамі, за беларусаў, наўпрост зараз. А вы змагаецеся адзін за адным, а навошта? Якая ў вас мэта? Што вы робіце? У вас што, шмат энергіі, ці можа мы ўжо перамаглі дыктатуру? І вось гэта мне абсалютна незразумела. Калі я выйду на волю, я таксама скажу некаторыя вельмі важныя поінты, каб вы разумелі, як гэта адбываецца. Але я заклікаю палітыкаў, спыніце свае срачы адносна мяне хаця б, таму што адносна мяне ўжо пытаюцца дзяліць. Ведаеце, мяне ўжо пытаюцца дзяліць з кім я? З Латушкам, з Ціхановскай ці з некім іншым. Да я не з кім, я сам па сабе, я беларус, я з беларусамі, я са сваім народам. Дык вось гэта вельмі сур'ёзная тэма. І дзякуй Богу, што зараз я магу пра гэта сказаць, бо таксама не ўсе разумеюць, што калі я зараз магу пра гэта казаць, заўтра будзе позна. І заўтра я ўжо не буду пра гэта казаць. Ведаеце, усе думаюць, што калі я маю інтэрнэт і калі я маю тэлефон, і калі я выходжу ў Zoom, дык у мяне ўсё добра. Вось кава ў мяне тут ёсць, дык у мяне і за кратамі была кава. І ва ўсіх за кратамі ёсць там гарбата, цікава, у залежнасці ад тых кратаў, дзе вы знаходзіцеся. Але гэта не азначае, што ў мяне ўсё добра. І гэта не азначае, што мы перамаглі. І я хачу таксама, каб мой кейс... Вы паглядзіце, колькі мы змагаемся. Мы змагаемся амаль што 10 месяцаў з Еўропай. Мы ў цэнтры Еўропы, я ў цэнтры Еўропы. Мы амаль што думалі, што Сербія гэта еўразвяз. Еўразвяз паўсюль.
Сербіі з усіх бакоў і нічога ніхто не можа зрабіць. Дык ці мы павінны зараз спыняцца і займацца нейкімі там палітычнымі, выбачайце, срачамі. Ну, мы так это называем. Ну, слухайте, у вас няма цэнзуры, дзякуй Богу. Дык вось, калі ласка, прыпыніце гэта. Давайте займацца беларусамі ў першую чаргу. Вось гэта мой заклік да ўсіх палітычных сілаў. Будем слухайте, чакаць усіх тых, хто у Фейсбуке гэта ўсё абмяркоўвае каардынацыйную раду і гэтак далей. Паглядзім, хто прыйдзе ў Вільню, у Варшаву. Вось гэта будзе вельмі паказальным такім прыкладам. Каму гэта цікава? Каму цікава праблемы, якія ёсць у беларуса, які зараз знаходзіцца па-за межамі і змагаецца за сваё жыццё. І гэта таксама пытанне да ўсіх дэмакратычных інстытутаў, якія у вас ёсць цэннасці. Ці чалавечае жыццё, каштоўнасці, дзякуй. Ці каштоўнасць найважэйшая гэта чалавечае жыццё, ці нешта іншае, магчыма, нават персанальныя амбіцыі. Таму я, магчыма, камусьці таксама цяпер пайшла ў персанальныя амбіцыі, але калі гэта дапаможа да таго, каб людзі прыйшлі і падтрымалі Андрэя, я вельмі заклікаю усіх палітыкаў і прыйсці, і таксама заклікаць і з'яднацца, вось менавіта, магчыма, з'яднацца на гэтай супольнай справе. Мы змагаемся за беларуса незалежнасці ад таго, які мы блок, не блок, інстытут і так далей. Таму вельмі заклікаю менавіта гэтую каштоўнасць. Чалавечае жыццё – гэта найважэйшая каштоўнасць для кожнага нармалёвага чалавека ў дэмакратычным свеце. Памятаеце, як была такая ўзнагарода беларуская, якая была Беларусь перадусім. Так вось, прабачце, калі ласка, чалавек перадусім, беларус перадусім. І вось Андрэй Гнёт перадусім у даны момант, калі ласка, для ўсіх. Я лічу, што гэта так. Слухайте, я вось чаму тут падымаю сваю руку? Я хочу сказаць менавіта вось што. Так я зараз не Андрэй Гнёт. Я зараз усе тыя десяткі тысяч, а можа і больш беларусаў, якія сядзяць у Арменіі, у Грузіі, у Казахстане, у Кіргызстане. Што, вы думаеце, усе паехалі ў еўразвяз і ва ўсіх усё добра? Яны маюць там нейкія жэнеўскія пашпарты ці трэвел-дакументы? Нічога ніхто не мае. І вось сёння я, а хто заўтра? І мы зараз павінны, першы крок, канешне, я павінен жыць, бо калі мы кажам пра Беларусь, дык гэта не жыццё, жыцця там не будзе, расстраляюць, і то добра будзе. Але мы павінны думаць пра іншых беларусаў. Сёння я, заўтра нехта іншы. Што мы будзем рабіць? У нас што, ёсць нейкі спецыяльны камітэт, які будзе выцягваць беларусаў з такіх сітуацый? Калі заўтра ў Грузіі будзе, ну, мы ведаем, што атрымліваецца ў Грузіі. Калі заўтра рускі свет прыйдзе ў Грузію канчаткова, што мы будзем рабіць з тымі беларусамі, якія сядзяць у Грузіі? Яны ж пачкамі будуць экстрадаваны ў Беларусь. Ніхто пра гэта не кажа. Все там займаюцца нейкай палітычнай грызнёй. Таму я заклікаю ўсіх, і таксама я заклікаю нашых беларусаў. Слухайце, ну і халера з імі, з гэтымі палітыкамі. Давайте мы з вами успомним, за што мы выходзілі ў 20-м годзе. Я памятаю, за што мы выходзілі ў 20-м годзе. Мы выходзілі не за палітыкаў. Яшчэ я хочу сказаць такую рэч. Я думаю, што Ганна і Марыя, яны трохі будуць злавацца, але я звяртаюся да нашага вельмі аўтарытэтнага праваабарончага цэнтра «Вясна». Калі ласка, прызнайце мяне палітвязнем, бо гэта можа выратаваць маё жыццё. Таму што Сербія глядзіць на дысідэнт-бай, Сербія глядзіць на палітзэк.ми і кажа, дык а дзе вясна? І я рэальна ўпэўнены, я ведаю, што у вас ёсць свае стандарты. Я ведаю, што у вас ёсць свае стандарты. Але ці чалавек пад стандарты, ці стандарты пад чалавека? Дык калі трэба выратаваць жыццё, змяніце гэта. Бо калі я суду праз 7 дзён пакажу, што нават вясна і Алесь Бяляцкі згодзін з тым, што я палітзэк, і мяне трэба ратаваць, гэта істотна павялічвае мае шансы на выратаванне. Таму што вясна – гэта праваабарончая арганізацыя. Таму што Алесь Бяляцкі сядзіць за кратамі таксама, як і я сяджу за кратамі.
І я ўпэўнены, што калі б Алесь Бяляцкі быў на свабодзе, ён бы прызнаў мяне палітвязнем. Мне не патрэбны гэтыя ўсе цацашкі, якія навешваюць на сябе палітыкі. Мне патрэбна толькі выратаваць сваё жыццё, каб потым змагацца за жыццё іншых беларусаў. Дзякуй. Цалкам згодны, дарэчы, у гэтай сітуацыі. А як юрысты вы што можете сказаць? Я разумею, там как бы праваабаронцаў можа быць там свае нейкія там падыходы, бачанні, ўсё ж такое, але юрыдычны погляд ці чалавечы, Ганна? У нас простая справа, тому што калі заўжды гэта таксама пытанне праваабароны і адвакатуры, напрыклад, і тут ёсць розніцы. Скажу па-ангельскай, тому што часта ёй карыстаюся I follow my client. Для мяне заўжды найважнейшы, таксама для Мары, як прадстаўніцы адвакатуры, самае важнае гэта інтарэс майго кліента. А тут нават гэта не, ведаеце, не так, як часта гэта адбываецца нейкі матэрыяльны інтарэс ці там нейкі такі агульначалавечы, ну увогуле кажам пра жыццё чалавека. Таму для мяне, напрыклад, тут няма ніякіх, напрыклад, але альбо но. Для мяне найважнейшае гэта чалавечае жыццё, і ўсё, што можа ўратаваць жыццё чалавека, яго здароўя, яно як бы цана не з'яўляецца як бы важнай, так, бо ўсё, што можа яго ўратаваць, я ўсё буду падтрымліваць. І таксама Андрэй вельмі добра ведае, што у нас ёсць, напрыклад, рэчы, з якімі мы не заўжды пагаджаемся, хаця кажа Андрэй, што мы будзем злавацца, мы ніколі на цябе не будзем злавацца, мы цябе заўжды падтрымаем, мы можам з чымсь штосьці бачыць інакш, але мы заўжды ідзем разам з Андрэем, так, то бишь яго рашэнне, яго жыццё, і мы павінны прыняць яго і дапамагаць яму ў кожным вырашэнні той, як ён гэта бачыць. Таму, можа, ты хочаш нешта яшчэ дадаць? Ну, і раз пашла такая песня. А вы любім песні, як вы ведаеце, Зміцер? Слухайце, ну, я згодна з Андрэем з тым, што ёсць гэтае пытанне, і яно таксама... Вось у вас было пытанне, Зміцер, на якое я не адказала, што можа дапамагчы, дапаможа нешта. Ну, вось адказ на пытанне. Можа быць, і гэта і дапаможа. Калі вясна ўсё ж таки прызнае Андрэя палітзняволеным па сваім стандартам і крытэрыям. Ну, што тут казаць? Тут можна толькі, калі вы гэты эфір дашлёце весне, будзем удзячныя. А можа, мы самі дашлём. Ну да, Андрэй падымаў руку, хацеў нешта дадаць. Да, я падымаў руку, хацеў нешта дадаць, і менавіта вось што. 3 тыдні таму, плюс-мінус, Святлана Ціхановская не цуралася падысці на лонданскім саміце да Вучыча. Яна падышла да яго. Яны паразмаўлялі. Я ведаю, аб чым яны размаўлялі. То бок нават яна не цуралася размаўляць на такім узроўні. Таму не цурайцеся, калі ласка, калі гэта можа выратаваць чалавечае жыццё. Дарэчы, былі пытанні у чаце, зараз не здайду, але сэнс быў у тым, ці можна зрабіць, так, я не ведаю, такі фінт ушамі, умоўна кажучы, і папрасіць палітычнага прытулку там на альбо ў Сербіі, альбо, я не ведаю, звярнуцца ў Польшчу, каб яны далі палітычны прытулак. Вот гэта нейкім чынам магчыма? Ой, Вы бачыце рэакцыю. Значит, глядзіце, я адкажу, бо што тут адказваць. Калі Сербія мяне трымае, і вось яна надо мной уласна здзекваюцца, вось гэтыя ўсе выракі вышэйшага суда Сербіі, гэта проста здзек. Дык калі Сербія мяне надо мной здзекваецца, дык аб якім палітычным прытулку мы можам казаць? То бок тут яны мяне рэпрэсуюць, а з гэтага боку яны кажуць, ну добра, калі запрасіў прытулак, дык мы табе яго дадзім. Ну, конечно ж, не. А з іншага боку, я не магу запрасіць палітычны прытулак у іншай краіне, пакуль я знаходжуся ў Сербіі. Все. Але магу толькі сказаць, што ўсе алгарытмы, і ў тым ліку тое пытанне вельмі добрае. Наша рэакцыя, можа, таксама для чытача скажу, што была такой, таму што мы над гэтым доўга працавалі. Усімі шляхамі, таксама магчымасці аплікацыі па міжнароднаму ахову не толькі ў краіне, так, прабыванні і так далей. Таму пытанне вельмі рэзоннае, reasonable, так, і усе гэтыя шляхі мы, канешне же, як алгарытмы прапрацоўвалі. І таксама пытанне уцекачества, гэта, ведаеце, гэта
міграцыйная палітыка. Слово палітыка тут з'яўляецца ключавым. Яно не супыніць экстрадыцыю, калі Сербія лічыць, што у іх, бо мы упіраемся ў той ж самую праблему, што Сербія пакуль што ў першай інстанцыі не бачыць палітычнага пераследу, калі інкрымінуецца эканамічны артыкул, то бишь неуплата налогаў, так, то бишь тое ж самае будзе з уцекачествам, так, то бишь нам уцекачество тут не вырашае, нават можа крышку ускладняць справу, тому что там ёсць асаблівыя рэчы, якія тычацца прабывання ў лагеры уцекачоў і так далей, то бишь мы ўсё гэта комплексна бярем пад увагу у тым ліку жыццё Андрэя цяпер у умовах зняволення пад хатнім арыштам. Ну, гэта яшчэ адзін лагер. Вы уяўляеце, калі зараз пытацца пра некае уцякачество, дык гэта яшчэ адзін лагер. Так, вы можа скажаце, што слухай, хлопец, ну, калі вы абіраць паміж сербскім лагерам ці беларускім лагерам, так абірай сербскі. А чаму я павінен абіраць? Што я такога зрабіў, што я павінен абіраць лагер? Выбачайце мяне. Я змагаўся супраць дыктатуры. Я змагаўся, каб нашых людзей не білі, не здзекваліся з імі над імі на вуліцах. І зараз я павінен абіраць лагер? Не. Я не буду абіраць лагер. Лагер, ён не вырашае пытанне нават доўгатэрмінова, так? То бишь тут няма ніякіх гарантыяў, што пастановіць Сербіі і так далей. Тое, што я хачу, каб прагучала сёння, што на месцы Андрэя можа быць кожны з нас, кожны з беларусаў, і таму вельмі важна, каб мы змагаліся, бо Андрэй цяпер аліцатварае па сутнасці кожнага беларуса за мяжой. Так, мы сутыкаемся з пагрозай нашага пераследу за мяжой. Таму вельмі важна, каб мы падтрымалі Андрэя ў яго намаганнях, таму што на гэтым месцы можа быць кожны з нас. Я, дарэчы, хацеў бы параіць нашим гледачам вярнуцца троху да папярэдняга нашага эфіру разам з Ганнай і Марыяй, дзе мы абмяркоўвалі вось менавіта тыя дзеянні, тыя пагрозы, якія чакаюць беларусаў пры вандроўцы па розных краінах, якія краіны ўсё ж такі непажаданыя канкрэтна, якія пад пытаннем і гэтак далей. Так што, калі ласка, не палянуйцеся, пашукайце. Я зараз папрашу нашага СММшчыка, можа быць, каб ён знайшоў, даў спасылачку на гэты эфір, таму што, можа быць, гэта кагосьці уратуе. На жаль, нам трэба сёння ўжо завяршаць гэтую размову, таму я яшчэ раз заклікаю усіх далучыцца да збору. Зборы гэты на аплату юрыстаў, якія дапамагаюць адстойваць правы Андрэю Гнёту, мясцовых юрыстаў сербскіх, бо заўсёды трэба ў дадзеным выпадку плаціць, і гэтыя грошы вельмі патрэбныя Андрэю. Таму, калі ласка, калі ёсць такая магчымасць, то далучайцеся. Ну і безумоўна, я яшчэ раз далучаюся да заклікаў усіх трох. Прынцыпе, яны падтрымалі 25-го у Варшаве, а таксама ў Вільні і ў іншых гарадах будзе праходзіць акцыя салідарнасці з Андрэем Гнётам каля сербскіх кансулятаў, амбасадаў, ну, па розных гарадах, у розных месцах. Але вот, калі ласка, прыходзьце, выкажыце сваю пазіцыю. Магчыма, гэта таксама паўплывае альбо на чэшскіх сербскіх палітыкаў, альбо на еўрапейскіх палітыкаў, якія гэта пабачаць і нейкім чынам захочуць, ну, как бы выказаць таксама сваё меркаванне. Андрэй, можа, ёсць што яшчэ жаданне сказаць, так бы мовіць, на заканчэнне нашай сённяшняй сустрэчы? Жыве Беларусь. Это ўсё, што я магу сказаць. Жыве вечна. Спадарыні юрысткі. Слухайте, Зміцер, чакаем вас пабачыць у Варшаве у нядзелю каля сербскай амбасады, перш за ўсё, і чакаем беларусаў у Вільні, у Варшаве. Дзякуй вялікі за тое, што нас запрасілі, дзякуй за ўсё тое, што робіце. І калі ласка, пішыце пра Андрэя Гнёта, калі ласка, данаце, гэта вельмі дапамагае. Ну і што, жыве Беларусь. Так, жыве вечна. Я толькі скажу так, што мы вельмі ганарымся Андрэем, ён робіць каласальную працу. Вось мы яго будзем падтрымліваць. Вось, і хачу таксама, каб да нас далучыліся беларусы. Вось, калі ласка, падтрымлівайце нас у гэтым намаганні. Я веру ў тое, што мы павінны змагацца ўсе разам за Андрэем. Жыве Беларусь. Жыве вечна, вытрымкі і ўсяго найлепшага.
Андрей Гнёт, ну і наши выдатныя юрысткі. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Дякую. Дякую.